Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрием Пухальскім. Хвала Христу! Паважаныя радыёслухачы, Марыі сёння, як і ўжо амаль штотыдзень, па пятніцах збіраемся ў студыі, каб разважаць над кананічным правам. І сёння працягваецца тэма біскупаў. Можа быць, сёння мы плаўна пяройдзем да дыяцэзіяльных біскупаў. Ксёндз Дмітрый. Пахвалёны Ісус Христос. Навекі вечныя амінь. Сапраўды нагадаю нашым радыёслухачам, што ў мінулай перадачы мы пачалі наша разважанне аб біскупах, ад тых, хто маюць біскупскае пасвячэнне. Вось, казалі аб тым, што біскупы ёсць дыцэзіяльныя, біскупы ёсць тытулярныя. Таксама паглядзелі на некаторыя сітуацыі, якія могуць здарацца, калі біскуп з'яўляецца тытулярным, калі дыцэзіяльным, біскупы ганаровыя, да чаго адносяцца, біскупы ад'ютары, гэтак далей. Вось. Але эта гаворка, нагадаю, шла наогул аб біскупах. Яшчэ казалі такую вельмі важную рэч, што ў касцёле ўлада пасвячэння з'яўляецца як бы фундаментам для ўлады кіравання. Бо калі сёння перайдзем да гаворкі дыцэзіяльных біскупаў, то дыцэзіяльны біскуп перусім той, хто кіруе дыцэзіяй, той, хто мае ў дыцэзіі ўладу кіравання. Так вось, яшчэ раз хочу нагадаць, падставай улады кіравання, любой улады кіравання ў касцёле з'яўляецца ўлада пасвячэння. Да? Не таму, што, скажу зноў-такі, толькі святар або біскуп можа выконваць нейкія функцыі, звязаныя з уладай, не таму, што яны лепшыя, чым светскія людзі ці што-небудзь іншае, толькі таму, што менавіта такая была воля Хрыста. Менавіта апосталам даў пан Езус уладу, вось гэту уладу пераказваецца з біскупа. Так. Напрыканцы мінулай перадачы мы казалі аб вымаганнях. Так вельмі ўжо хуценька, можа быць, было астатныя хвіліны, вымаганні, якія касцёл ставіць для таго, каб нехта, святар, перадусім, мог атрымаць біскупскае пасвячэнне. Нагадаю, найперш гэта першае патрабаванне, каб адзначаўся моцнай верай, добрымі норавамі, пабожнасцю, клопатам аб душах, мудрасцю, разважлівасцю, чалавечымі цнотамі, іншымі якасцямі, якія робяць яго прыдатнымі да гэтай паслугі. Да? Таксама меў добрую рэпутацыю. Гэтыя такія вымаганні, яны трошкі, можа, суб'ектыўныя. Сапраўды цяжка бывае ацаніць веру чалавека, маральнасць чалавека і так далей. Але ўсё ж такі вокс популі ёсць. Вокс популі, вокс дэй. Таму ўсё ж такі, гэта працуе, але ёсць канкрэтнае патрабаванне. Перадусім, каб меў 35 гадоў жыцця, мінімум 5 гадоў прэзбітарскага служэння. Вось, і атрымаў ступень доктара альбо ліцэнзіята з багаслов'я, то есть тэалогіі альбо з кананічнага права на нейкім універсітэтам у адной з вышэйшых навучальных устаноў, зацверджаных апостальскім пасадам, або зноў-такі, або быў сапраўдным знаўцам гэтых навук. А ўзроставыя патрабаванні, яны агульныя, яны ў кодексе самім для ўсіх. Але зноў-такі, як мы кажам, святы Отец можа ўсё, ад гэта можа даць дыспенсу. Можа. Так, то есть святы Отец не можа даць дыспенсу, некалі казаў, ад Божых запаведзяў. Не можа. Так. А запаведзяў ад закона касцёльнага, в прынцыпе, святы Отец можа даць дыспенсу, канешне, для кожнай дыспенсы павінна быць нейкая прычына. Прычына вельмі паважная, альбо вельмі паважная, там залежыць, альбо справядлівая часамі, кодекс ужывае розных тэрміны і розныя градацыі гэтых прычын ёсць, але тым не менш, такое вось патрабаванне ёсць. Да? Але заўсё ж такі параграф 2 гаворыць, канчатковае меркаванне прыдатнасці кандыдата належыць да апостальскай сталіцы. То есть то, што мы казалі, ўсю працэдуру, да, памятаеце, казалі аб імёнах, якія канферэнцыя біскупа падае ў апостальскую сталіцу, калі трэба дыцэзіяльнага біскупа, калі трэба дапаможнага біскупа, ўсё гэта апостальскі пасад працуе, і астатняе слова заўсёды за ім. То есть об этом заўсёды трэба памятаць. І далей кодекс гаворыць, што калі не існуе законнай перашкоды, то прадстаўлены да біскупства павінен на працягу 3 месяцаў пасля атрымання апостальскага ліста прыняць біскупскае пасвячэнне, і гэта павінна адбыцца перад уступленнем на пасаду. То есть нейкі дзень атрымалася папская була, што такого-то святара, святы Отец прызначыў біскупа. І у чалавека ёсць 3 месяцы на тое, каб, кажучы па-свецкі, залатвіць усе фармальнасці,
Да, то есть зрабіць неабходныя рэчы, які да гэта таксама і ў рэкалекцыях паўдзельнічаць. А гэта неабходная ўмова? Так заўсёды перад кожным пасвячэннем. А ўвогуле, якія ўмовы для пасвячэння? Ну, падрыхтавацца, гасцей запрасіць, дату установіць, месца установіць, хто будзе пасвячаць. Таксама, бо звычайна ў апостальскіх булах пішацца, гэтае пасвячэнне можаш прыняць ад любога біскупа лацінскага абраду, ну, які павінен сабе дабраць яшчэ 2 біскупаў. То есть, звычайна, конечно, пакуль, ну, то есть, такія, можа, фармальнасці, скажем, мала маюць такога нейкага фундаментальнага значэння, больш такія, ну, бо чалавека, ну, вельмі часта паведамленне, што стане біскупам, так трошкі неспадзявана прыходзіць. Вось, але, ну, тым не менш, вось, ну, нейкі чалавек ведае, напэўна, вось, ну, але не можа тым дзяліцца. Нейкія абавязковыя ўмовы ёсць, напрыклад, пасля булы в нейкі тэрмін, каб прайшоў мінімальны. Ці можна хоць у той жа дзень? Мінімальнага няма тэрміну. А рэкалекцыі гэта... Ну, рэкалекцыя патрэбна, точно, напрыклад. Ну, можа стацца так, што нехта вось так па нейкіх абставінах вось перад пасвячэннем вярнуўся з рэкалекцыі, ну, вось быў на рэкалекцыі. Можа, яны, канешне, былі звязаны з сакраментам, ну, але тым не менш, ну, усякае бывае ў жыцці, да, то есть, па сутнасці, тэарэтычна, кодекс не вызначае мінімальнага тэрміну. Просто я не ведаў, што такое паважнае стаўленне да рэкалекцыі. Заўсёды, калі мы ўжо казалі і пра святарскае жыццё, па абавязкі духоўных асобаў, там ёсць таксама ў каноне прадпісанне, што кожны святар, кожная духоўная асоба нават на працягу кожны год павінна быць рэкалекцыя. А працягласць рэкалекцыі вызначана? Мясцовым правам часцей за ўсё. Вось у некаторых пры пасвячэнні вызначаецца часамі, это 5 дзён. Вось калі гаворка ідзе в тых святарскіх кажнадзённых рэкалекцыях, ну, звычайна сацыяльных святароў это 3 дні. Не, ну, а 5. Калі ўсе духоўныя асобы, то ну, некага ж, я не ведаю, хто там ёсць, у Еўропе перманентныя дыяканы, іх жа на 5 дзён не заперці нікуды, бо жонкі не дадуць, я так разумею. Ну, там уже зноў-такі это мясцовая. Гэта мясцовая канферэнцыя, она... Я ведаю, што перманентныя дыяканы таксама вось у Італіі яны збіраюцца на уікенды некалькі разоў у год, іх такая ёсць. Там і духоўная фармацыя, таксама літургічных. А колькі наша канферэнцыя вызначыла тэрмін для святарскіх рэкалекцый? Святарскія рэкалекцыі у нас 3 дні. 3 дні. 3 дні працягваюцца мінімум. Конечно, калі хтосьці хоча паехаць на ігнацыянскія рэкалекцыі на 8 дзён, калі ласка. Вось, ну, але мінімальна 3 дні. А тут ёсць розніца, праводзіш ты ці ўдзельнічаеш? Не, тут і менавіта гаворка аб удзел у рэкалекцыі. У якасці навучальнага, скажем так. Ну, калі так можна добрае слова слухача, так, вось, так. але хто перажывае рэкалекцыі? Не я веду, бо весці можна рэкалекцыю, ну, многія святары вялікі пост, адвент вядуць. Не ў гэтым справа. Справа ў тым, каб я сам перажыў. Ну, значыць, быць аб'ектам, так сказаць. Так, быць аб'ектам рэкалекцыі. Зноў-такі недобрае можа слова, вось, ну, але даць Богу, то есть не сам быць рэкалекцыяністам. Вось я гэта хацеў удакладніць. То, што я навучаю. Усе святары ж яны вельмі часта праводзяць рэкалекцыі. Праводзяць на здароўе. Вось, але менавіта удзельнічаць у рэкалекцыі, да, то есть даць Божаму слову ў маім сэрцы нешта зрабіць, нейкую перамену, нейкае навяртанне трошкі можа прыйдзе, дай Божа. Вось, менавіта я павінен перажыць, да, то есть звычайна недзе выязджаецца, вось, найлепей, конечно, тэлефон ўсе выключыць, ну, але па-рознаму это бывае. Цікава. І гэта практыкуецца толькі між духоўнымі асобамі ці змешаныя фарматы таксама бываюць? То значыць? Ну, гэта значыць, калі, напрыклад, нейкі святар праводзіць рэкалекцыі, а сярод тых, хто перажывае, прысутнічаюць як свецкія, так і духоўныя. Тут бываюць спецыяльныя святарскія рэкалекцыі, бываюць рэкалекцыі там толькі для свецкіх, бываюць змешаныя, гэта ўжо не так важна. Цікава. А што яшчэ больш нічога, ў прынцыпе, не абавязкова, акрамя булы, рэкалекцый і выбраць біскупа нейкія фармальнасці? Так. Цікава. Ну і перад тым, як уступіць, бо і мы заўважым, што казала, гэта павінна адбыцца перад уступленнем на пасаду. Бо яшчэ такі важны момант, пра які мы таксама будзем казаць і ў адносінах дацэзіяльных біскупаў, дапаможна уступленне на пасаду. Прыняцце ў кананічнае валоданне пасады, напрыклад. Это ж называецца інгрэс. Ну, амаль што. Амаль? Только інгрэс – это больш літургічны абрад. Можа быць, гэтыя абрады у кананічнае валоданне яны могуць быць спалучаныя, а могуць быць раздзеленыя трошкі. І тут такі, можа, прыкладам з'яўляецца, ну, не зусім прыемная сітуацыя, якая мела месца падчас майго навучання ў Варшаве. Это такі сітуацыя грымела на ўвесь свет. Маль што калі ўжо быў прызначаны новы арцыбіскуп варшаўскі Станіслаў Вельгус, ось ён у суботу прыняў дыцэзію кананічную, у нядзелю меў быць інгрэс, але інгрэса не было. Памёр?
Не, дзякуй Бог жыве да сённяшняга дня. Там былі розныя падазрэнні, розныя там абвінавачванні чалавека, ён сам адмовіўся. Ясна. Але ўжо фармальна ён быў арцыбіскупам варшаўскім некалькі гадзін. Чаму? Таму што прыняў дыяцэзію Валоды. І ён зафіксаваны ў спісе арцыбіскупаў варшаўскіх, все як трэба зроблена? Наколькі ведаю, так. Цікава. А я ж хацеў спытаць, вось мне прыгадалася сітуацыя з яго эксцэленцыяй Александром Яшэўскім, які належыць да кангрэгацыі, конечно, салезіянаў. Ці трэба, калі святар належыць да кангрэгацыі ці манаскай супольнасці, паведамляць свайго, так сказаць, настоятеля? Про гэта паговорым трошкі гэта будзе пазней. Калі будзем гаварыць пра манаскі асоба вынесены да годнасці біскупскай. Тут проста кампетэнцыі трошку. Кампетэнцыі, тут і абяцанні, то, што мы называем шлюбамі, тут і паслухмянасць, тут трошкі ёсць нюансаў, залежыць ад кангрэгацыі, ад ордэна залежыць, ёсць свае нюансы. Груба кажучы, мы кажам пра простых дыяцэзіяльных святароў, якія... Мы кажам пра прамыванага да біскупа. Понятно. То есть святар, які стаў біскупам, у яго ёсць 3 месяцы, каб усе гэтыя і з настаятелямі вырашыць пытанне, і рэчы спакаваць, і пераесці, і ехаць, калі трэба. То есть на гэта ў яго ёсць час. А калі прайшло 3 месяцы і ён не прыняў дыяцэзію? Санкцыі тут няма. То есть гэта прадпісанне без санкцый. Ай-яй-яй, недобра. Трэба зрабіць. Бо санкцыі это нельзя. Але ж такое рэдка бывае. Хіба што захварэў ці штосьці такое. Напэўна, нешта. Тады ўжо эта нуцыятура павінна гэтым займацца. Так? Вось. Перад тым, як уступіць у кананічнай валоданне сваёй пасады, прадстаўлены да біскупства павінен скласці вызнанне веры і прысягнуць на вернасць апостальскому пасаду згодна з фармуліроўкай, зацверджанай апостальскім пасадам. Ёсць такая фармуліроўка, вызнанне веры, трошкі расшыранае ад таго, што мы чытаем на святой мшы. Вось гэта ўсё у гэтым акце уступлення. Моцна расшырана. Трошкі 2 абзацы. Вось у кананічнае мінулую нядзелю мы таксама быў прадстаўлены новы пробашч у парафіі святога Андрэя Апостала, Леапольда Богдана Мандзіча ў Мінску. Вось там пробашч таксама чытае такое расшыранае вызнанне веры. Вось таксама это адбылося. Яшчэ калі пробашчы заўсёды мяняць, таксама чытае такое вызнанне веры. Гэта, так разумею, робіцца, каб, не дай Бог, ніякі еретык не быў пасвячаны на біскупа. Латентны, скажем так, еретык. Так, можна і так сказаць, да? Ось. І такім чынам зараз мы пераходзім ужо да біскупаў дыцэзіяльных. Гэта была наогул гаворка аб біскупстве, хто можа быць, хто здатны, хто прыдатны, якія патрабаванні. А цяпер канкрэтнае, бо мы казалі, што біскуп гэта так, з аднаго боку ўлада сакраментальная, і гэта ў першай частцы пра гэта казалі. То есть той, хто атрымае сакрамент пасвячэння ў 3-й ступені біскупства. То есть той, кажучы літургічнай мовай, чалавек мае поўню сакраменту пасвячэння, можа цэлебраваць свае сакраменты, гэтак далей, але яшчэ акрамя ўлады пасвячэння, як мы казалі, яшчэ ўлада кіравання. То есть калі ўжо гаворыць зусім такімі свецкімі тэрмінамі, то годнасць была. То есть, а теперь будет посада. То есть это и должность, и годность. То есть и звание. Да, можно и так сказать, то есть как профессор, звание и должность, например, кажут. Нечто подобное, то знову таки я не хочу зусім утаяснювати, але каб разумелі, то есть біскуп з одного боку ўлада пасвячэння, то што мы заўсёды падкрэслім, з другого боку ўлада кіравання. І вось біскупам, чалавека, мы казалі, могуць прызначыць альбо дапаможным біскупам, дыцэзіяльным біскупам. І гаворка, зараз пачнем гаворку о біскупу дыцэзіяльным. То есть біскуп, якому у кіраванне дадзена нейкая дыцэзія. І вось першы канон тут вельмі важны. 381 канон гаворыць так, што дыцэзіяльнаму біскупу у даручанай яму дыяцэзіі належыць уся звычайная, уласная і непасрэдная ўлада, якая патрабуецца для выканання яго пастырскіх абавязкаў за выключэннем выпадкаў, якія правам або дэкрэтам вярхоўнага пантыфіка захоўваюцца за вярхоўнай або іншай касцёльнай уладай. Хочацца зразумець гэта глыбей, асабліва другую частку. Першая якраз зразумела, а другая гэта як? Я маю на ўвазе нейкія дэкрэты вярхоўнага пантыфіка, якія, так сказаць... Альбо іншая, што такое іншая ўлада, якая яшчэ іншая ўлада? Нунцый, можа быць, у пантыфіка. Што у нас? Па сутнасці ўлады заканадаўчай там іншай няма. Калегія біскупаў хіба што? Напрыклад, зараз да гэтага дойдзем. Але спачатку, у дыяцэзіі то, што мы казалі, біскупу належыць уся ўлада.
Так. Суд мае ўладу поўную уставадаўчую, выканаўчую, судовую, усю ўладу ў дыцэзіі. Так, любую. Мае, так, любую. Уласная, ўся непасрэдная ўлада, якая патрабуецца для кіравання дыцэзіі. Да? Поэтому наогул у касцёле ёсць два ўзроўні заканадаўчай улады, так, ці ўлада, гэта ўлада паўсюдная, там, дзе мае поўную ўладу святы Айцец, пантыфікі, ўлада мясцовая, там, дзе мае дыцэзіяльны біскуп. Да? Натуральна, што гэта ўлада абсалютна не ў тым значэнні, што ён можа рабіць, што хоча. Вось толькі ўлада абмежавана чым? Ну, канешне, Божым правам. Это заўсёды кожная ўлада ў касцёле. Это абмежавана. Вось за выключэннем выпадку, якія правам або дэкрэтам вярхоўнага пантыфіка захоўваюцца за вярхоўнай або іншай касцёльнай улады. Ну, напрыклад, дыцэзіяльны біскуп не можа сваю дыцэзію падзяліць на яшчэ на две. Кажуць, мне там многа, от кусок каму-нибудь аддам. Такое бывае? Ну, напэўна, не. Таму што, чаму? Таму што нібыта мае поўню ўлады. Поўню ўлады, што захачу ця, як была, калі учора успамін святого, мучаніцтва святого Яна Хрысціцеля, да? Калі сказаў, зраблю, што хачу, я тут ўсё, што табе даць? А тут галаву Яна Хрысціцеля тут уже пачаў задумвацца трошкі, да? Нібыта ўлада поўна, да, ён зрабіў. Это ён зрабіў для таго, каб не абсмяялі людзі, вось, але ў тым значэнні, поэтому трэба об этом помнить, да? То есть за выключением выпадку які правам. Да? Понятно, что некоторые рэчы зарэзерваны апостольскому столице альбо самому верховному пантыфіку. Так, напрыклад, класічны выпадак много разоў паўтаран удзяленне дыспенса цэлібату. Святарам. Так, напрыклад, так. Понятно, можна было б сказаць, да, у біскупа ўся ўлада, нейкі святар захоча перастаць выконваць абавязкі, прычым тут святы Айцец. Да? Ну, але права так пастанаўляе, што ў гэтым выпадку дыспенсу дае святы Айцец. Напрыклад, дыспенсу ад сужанства заключанага недапоўненага зноў-такі дае святы Айцец. Сур'ёзна? Да. Гэта адзіная сітуацыя, калі сужэнства можа атрымаць дыспенс ад заключанага сужэнства. Это званы прывілей святого Петра. Але толькі калі яно недапоўнена. Недапоўнена, так, калі не было сужэнскага акту. Так? Мы про это казалі, калі пра сакрамент разважалі. Это, скажу, адзін такі выпадак, калі гэта можа атрымаць дыспенсу. Так? Але зноў-такі это што святы Айцец дае. Да? То есть біскуп нібыта ў дыцэзіі мае ўладу ўсю, да? але то, што правам, да, або дэкрэтам рымскага пантыфіка захоўваць за вярхоўнай уладай або іншай касцёльнай улады. Што можа быць за іншай касцёльнай улада? Ну, кангрэгацыя веравучэння... Напрыклад, кангрэгацыя. Ну, пра кангрэгацыя зноў-такі вярхоўная ўлада. Тут трэба мець на ўвазе, што па сутнасці зноў-такі трэба тут вернуць да першай кнігі, якую мы не разважаем, таму што яна вельмі нудная, але тым не менш, вось там у першай кнізе ёсць такое, што вось заканадаўчая ўлада не можа быць дэлегавана ніякай улады ніжэйшай за вярхоўную, там так напісана. А да вярхоўнай улады у нас уся рымская курыя? Рымскі пантыфік, поэтому рымскі пантыфік заканадаўчую уладу можа дэлегаваць рымскай курыі, кангрэгацыям паасобным, але біскуп уже не можа никому делегаваць заканадаўчую уладу. Да? То есть ніжэйшая, то вышэйшая, там так і напісана. Цікава. Да? То есть, поэтому, але, напрыклад, некаторыя рэчы альбо дэкрэтам вярхоўнага пантыфіка або права могуць быць дадзены канферэнцыі біскупаў. Нешта павінна вырашыць канферэнцыя біскупаў. І гэта даецца правам. То есть сам біскуп не можа вырашыць. Напрыклад, пытанне такое, як кадэнцыя пробашчаў. Кадэнцыя, прашу прабачэння. То есть гэта, бо наогул пробашчы прызначаецца бестэрмінова. О, як? Наогул, потому што это пасада, якая лічыцца, ну, павінна адзначацца сваёй сталасцю. Але канферэнцыя біскупаў, то значыць не асобны біскуп у сваёй канферэнцыя. Ну, канферэнцыя так. Да. Канферэнцыя біскупаў можа пастанавіць, напрыклад, пробашчаў прызначаюцца на 10 гадоў. Напрыклад. Але гэта ўжо не біскуп робіць сваю дыцэзію, што яму так захацелася. Тут ўся канферэнцыя павінна рабіць. У нас бестэрміновая, так разумею. Бестэрміновая, у нас няма. Цікава. Вот. Некаторых, напрыклад, у Літве тэрміны, не ведаю, не памятаю колькі гадоў, але ёсць тэрміновая. Ось. У Польшчы бестэрміновая. Ну, ідуць дыскусіі. Нелёгка ўсіх біскупаў да гэтага заўсёды. І яно мае і плюсы і мінусы тэрмін знаходжання пробашча. Напэўна, мае плюсы і мінусы, таму это ўсё асцярожна вельмі. Але што яшчэ? Якія яшчэ органы могуць атрымаць вось гэта права ад вярхоўнага пантыфіка? Перадусім канферэнцыя. Найхутчэй гэта толькі канферэнцыя. Так. Ці можа нунцыю быць дадзена асобнае права? У нунцыя, звычайна, таму што нунцыя мае ўладу так званую неўласную. Па сутнасці нунцыі, ну, так казаць, улады наогул не мае.
Ён только ён з'яўляецца легатам просто. Легатам папскім, да, то есть поэтому, ну да, то есть фармальна некаторыя чынунцы робяць, вось, але гэта, ну, нет уласнага імя, скажем так. Ясно. Вось, так, каб ужо не ўваходзіць зусім у дзебры першай кнігі, вось, якія сапраўды... Трэба пачытаць першую кнігу яшчэ. Яна сапраўды вельмі такая, ну, цяжкая, з аднаго боку нудная, вось, ну, але з другого ім дае падставы, да, там, заўсёды семінарыста вось на 3-м курсе, то ім вельмі такая, ну, здаецца, ну, але трэба гэта так То бок фактычна канферэнцыя. А вось у некаторых краінах, чытаю зараз кнігу кардынала Шонборна, пачытаю яго біяграфію, ён прымас Аўстрыі і адначасова старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Аўстрыі. Прымас. У нас у Беларусі такога ганаровага звання ў біскупаў няма. Няма. І цяпер, па сутнасці, прымас, ён, дзе яшчэ ёсць прымас, яны маюць чыста ганаровую. А гэта ганаровая пасада. Ганаровая. Калісьці, калі пачытаем гісторыю, нават Рэчы Паспалітай, то прымас меў нават тытул інтэррэкс, так названы. Паміж царамі. Паміж, да, то есть, калі не было нікого, то прымас выконваў уладу, канешне. Цяпер такога няма. Вось. І, напрыклад, яшчэ зусім да нядаўняга часу прымас заўсёды быў, напрыклад, старшыня канферэнцыі біскупа. Яшчэ калі польскую гісторыю паглядзець і савецкіх часоў, так яно было. Цяпер нават функцыя старшыні канферэнцыі біскупа не звязана з прымасам абсалютна. Ага. Все. Цяпер, напрыклад, Польшу, там найбліжэйшая краіна да нас, бо, па-прыклад, да, то есть там ёсць прымас, і цяпер этот тытул вярнуўся ў Гнезна, як храніцель рэліквій святога Войціха. Так стаўся, бо доўгія гады быў прымас у Варшаве, была так званая персанальная унія, бо арцыбіскуп варшаўскі і гнезненскі заўсёды это было. Ну, уже пасля святой памяці кардынала Глемпа гэты тытул вярнуўся ў Гнезна. Цяпер заўсёды арцыбіскуп Гнезна з'яўляецца прымасам Польшчы. Вось, але не з'яўляецца старшынёй канферэнцыі біскупаў. І гэта штосьці дае, акрамя, можа, нейкае памінанне на літургіі спецыяльным чынам? Не, спецыяльным чынам не памінаць. Нават не памінаць? Не так, як патрыархаў? Не. Бо патрыарх дэцызіяльны біскуп. Заўжды. То есть просто ён у гэтым горадзе, то ж мы казалі, там Венецыя, Лісабон, Гоа, Іерусалім, ён там называецца не біскуп, а патрыарх. А прымас гэта як бы дадатковы тытул. А ён можа быць тытулярным біскупам і прымусам? Не, ну заўсёды... Таксама з дыяцэзіі з нейкай. Таму што заўсёды, то есть прымас гэта, ну, арцыбіскуп нейкай дыяцэзіі. Кажу, Польша это Гнезна. Ясна, цікава. Ну, значыць, фактычна канферэнцыі папа можа перадаць і больш, ну... Можа, некаторыя сітуацыі, напрыклад, зноў-такі, ну, вяртаюсь ужо да права, якое абавязвала яшчэ да 81-го года, пакуль жыў кардынал, калі кажам пра Польшу, кардынал Вышынскі, некаторыя правы ў яго былі, юрысдыкцыя, якая адносілася на тэрыторыю Савецкага Саюза, вось, але гэта яшчэ такая недаследаваная, поэтому я тут казаць многа не буду. Нешта некалі чытаў, нешта некалі казаў, у меня есть такая мара гэтым заняцца, трошки часу няма. Цікава. Але тады то зноў-такі быў нейкі быў, то есть мандат вярхоўнага пантыфіка, мы дакладна не ведаем. То есть, ну, паўнейшае я не ведаю. Да, то есть, але калі гэтым дазнацца, напэўна, там нейкі цікавыя рэчы. А пра канферэнцыю мы будзем гаварыць ужо ў пазнейшых перадачах. Так, бо тут цікава яшчэ падзяліць паўнамоцтва канферэнцыі і кожнага біскупа. Так, ну, то будзем казаць там то ж самае. Так, дэцызіяльным разабраліся, што ён мала валодае поўняй улады, абсалютнай, у сваёй дэцызіі. Так. Але, скажу, гэта ўлада ўжо адразу, скажу, яна не зусім такая поўным значэнне, яна часамі абмежавана. Напрыклад, мінулы раз мы казалі, да, што там, напрыклад, каб пабудаваць касцёл, то есть біскуп, да, павінен выдаць дазвол, але павінен скансультавацца з радай па эканамічных справах, з калегій кансультантаў, да. І ў некаторых сітуацыях, напрыклад, там рашэнне біскуп будзе несапраўднае, калі ён не зробіць то-то і то-то, да, то есть калі ён не пракансультуецца з некім, калі ён то не зробіць. То есть гэта ўлада таксама памятаем, што яна, ну, не... Ну, гэта не асабістая дыктатура. Так, гэта не асабістая дыктатура, да? Таксама другі парад, тыя, хто ўзначальвае іншыя супольнасці вернікаў, ад якіх гаворка ў 368 каноне, да, то есть мы казалі, это пралатуры, тэрытарыяльныя абацтвы, адміністратуры, прэфектуры і гэтак далей. Вось яны прыраўніваюцца ў праве дэцызіяльнага біскупа, хіба што з натуры рэчы або прадпісання права не вынікае іншае. Да? Ну, з натуры рэчы, мы ўжо казалі, напэўне, аднойчы, калі узначальвае такі мясцовы касцёл, там, вікарыят ці прэфектуру ці абацтва не біскуп, то ён не можа ўдзеліць сакраменту пасвячэння.
Лагічна. Да, то есть, поэтому ён готовит человека, представляе яго і пасля шукае біскупа, які б яму удзеліў сакраменту. А дыяцэзію можна назначаць толькі біскуп. Дыцэзію біскуп. Так. Дыцэзію біскуп. За выключэннем, калі можа быць дыцэзіяльны адміністратор, про гэта таксама скажам, калі біскупа няма. Ну, гэта цяпер штораз радзей. Вось эта сітуацыя адбываецца, да? Ось. Або прадпісанне права. Ёсць сітуацыі, калі якія гавораць толькі пра дыцэзіяльнага біскупа, а не апостальскага вікарыя ці прэфекта. Іх мала такіх сітуацый, але часамі яны ёсць. Далей. Прадстаўлена біскупа не можа прыступіць да выканання даручанай пасады раней, чым уступіць у кананічнае валоданне дыяцэзіі. Ну, гэта вельмі лагічна. Нават лішні канон не падаецца. Абсолютно не трэба. Да. То, што прызначылі, тое прызначылі, але пакуль не ўвайшоў у кананічнае валоданне дыяцэзіі, тут не маеш ніякага права. Вось. Аднак ён можа выконваць тыя абавязкі, які яму належалі ў дыяцэзіі да час прадстаўлення. Да, то есть, калі, напрыклад, он быў генеральным вікарыем, ну, ясна. Пробашча, понятно, што да моманту атрымання біскупскага пасвячэння і ўступлення ў дыяцэзію ты не можаш выконваць, напрыклад, там пробашча прызначаць не можаш. А біскупу каад'ютару трэба чакаць буллу, каб стаць дыяцэзіяльным біскупам ці не? Не, аўтаматычна. Аўтаматычна тады. Вось гэта адзінае выключэнне, хіба што. Але гэта не наш выпадак. Яшчэ будзем пра гэта таксама казаць некалі, так? Ось. Калі не ўстрымлівае зноў-такі законная перашкода, то прадстаўлены на пасаду дыцэзіяльнага біскупа, калі ён яшчэ не мае біскупскага пасвячэння, да, бо можа быць і ўжо біскуп, да, павінен уступіць у кананічнае валоданне дыяцэзіі на працягу 4 месяцаў ад атрымання апостальскага ліста. Так? Мы пра 3 гаварылі, хіба не? А пра 3 наогул, калі наогул пра біскупаў гаворым. Так? Тут говорим пра дыцэзіяльнага біскупа, калі яшчэ не мае біскупскага пасвячэння. Да? Калі мае біскупскае пасвячэнне, тут ужо 2 месяцы. Ясна. Да, то есть, ну, да, такі тэрмін установлены права. Калі дыцэзіяльны біскуп, то есть, бо проста біскуп казалі 3 месяцы, калі дыцэзіяльны, то 4. Такі, бо гэта трошкі, можа, больш патрабуе нейкіх. Уставадаўцы так было пастаноўлена. Так? Ось. Як адбываецца так кананічнае, бо мы кажам, кананічнае валоданне, як гэта адбываецца? Да? У кананічнае валоданне дыяцэзіі біскуп уступае адразу пасля таго, як у гэтай дыяцэзіі прадставіць калегіі кансультантаў апостальскі ліст у прысутнасці канцлера, які павінен скласці аб гэтым адпаведны акт. Да, то есть звычайная ситуация. Но ясно, что цяпер усе навіны читаем, интернет ёсць, адразу з'яўляецца інфармацыя, што прызначаны новы біскуп. Але тым не менш, новы біскуп, калі ёсць, як адбываецца працэс, калі збіраецца калегія кансультантаў, так, збіраецца канцлер курыі. Калегію кансультантаў уваходзяць ад 6 до 12 святароў святарскай рады, што пра гэта будзем казаць. Ну, наш, скажем, прадстаўнікі духавенства, як яны выбіраюцца, некалі скажам, да? То есть, калегія кансультантаў, канцлер курыі прадастаўляюць намінар, што вось, святы Отец мяне прызначыў да вас біскупам, канцлер складае адпаведны акт, усе яго падпісваюць, і такім чынам, ну, пасля вызнання веры, яшчэ пра якое мы казалі, да, яшчэ фармальнасці які ёсць, і пасля гэтага азначае, што біскуп уступіў у валоданне дыяцэзіі. Да, то есть, поэтому гэты акт складзены канцлерам павінен быць. Да. І пасля ўжо акт ёсць, усё ёсць, біскуп уступае у валоданне дыяцэзіі, можа там ужо кіраваць, скажам так. Калі ж гаворка ідзе пра новазаснаванай дыяцэзіі, можа так, што дыяцэзія новазаснаваная, так, то адразу пасля таго, як гэты ліст павінен быць прачытаны ў катэдральным касцёле ў прысутнасці духавенства і вернікаў. І старэйшы сярод прысутных прэзбітараў павінен скласці аб гэтым акт. Калі кафедральнага касцёла не маеш. А заўсёды ёсць, заўсёды ж прызначаецца, як ёсць новая дыяцэзія, то адразу катэдра. Адразу кажуць, якая катэдра будзе. Так. Вось там ужо ў катэдры збіраецца духавенства, вернікі, зачытваецца папская була, і старэйшы сярод прысутных святароў уже складае. Ясна, што канцлера яшчэ няма. Па ўзросце біялагічным ці па... Так, тут па біялагічным, старэйшы сярод. Бо часамі, ёсць сапраўды, часамі святарствам, тут старэйшы па ўзростам. Прыгожа. Да, гэты акт сапраўды. І зноў-такі, настойліва рэкамендуецца, каб уступленне ў кананічнае валоданне адбывалася падчас набажэнства ў катэдральным касцёле у прысутнасці духавенства вернікаў. Ну, бывае па-рознаму. То есть настойліва рэкамендуецца, то есть тут то, што мы казалі, две розныя часткі. Адно фармальнае,
кананічнае уступленне ў кананічнае валоданне дыяцэзіі, яно можа адбыцца або гэты дзень, або на вечар папярэдняга дня. І іншая справа, то, што называецца інгрэсам. Это літургічны абрад ужо, да, то есть літургічны абрад, калі... Але лепей, каб яны супадалі. Ну, добра было, каб супадалі. І для людзей таксама, ведаеце, такія сітуацыі кожны дзень адбываюцца. Ну, гэта мякка сказана. Гэта сапраўды гістарычны момант для кожнай дыяцэзіі, калі ўваходзіць новы біскуп. Поэтому натуральна было, каб усё гэта было зроблена. Ну, бывае, кажу, бывае вельмі па-рознаму. По-всякому. Розныя абставіны бываюць тут, поэтому, але права таму гаворыць, што не павінна, толькі настойліва рэкамендуецца. Вось так уставадаўца сказаў, вы рабіце як хочаце. Вось гэта так вот адбываецца. Сапраўды абрад прыгожы. Выконваючы свае пастырскія абавязкі, дыяцэзіяльны біскуп павінен праяўляць свой клопат аб усіх верніках, даручаных яго апецы, незалежна ад узросту, палажэння ў грамадстве і нацыянальнасці, як аб тых, хто пражывае на яго тэрыторыі, так і аб тых, хто часова там знаходзіцца, аказваючы апостальскі клопат таксама для тых, хто з-за ўмоў свайго жыцця не можа ў дастатковай меры карыстацца звычайнай пастырскай апекай, а таксама тых, хто адышоў ад рэлігійнага жыцця. Я не зусім зразумеў, біскуп павінен клапаціцца пра тых, хто просто не практыкуе, ці хто трапіў у апастазію просто. Хто адышоў ад рэлігійнага жыцця. Як гэта разумець? Апастазія гэта таксама адыход. Далей будзем казаць, і пра неверуючых. Толькі паглядзіце, які прыгожым тэкстам это напісана, што абавязкі біскупа, да, это не толькі там дэкрэты выдаваць, ён павінен клапаціцца як айцец дыяцэзіі, да? Вось, гэта вельмі важна, да, таму што, мы кажам, што дыяцэзія частка Божага народу, то ўсе вернікі з'яўляюцца Божым народам, усе ахрышчаныя, пачнем з таго. Вось так трэба, напэўна, вызначыць гэта. Але далей паглядзім, яшчэ там ёсць розныя падпісанні. Поэтому біскуп, як пастар дыяцэзіі, павінен аб гэтым клапаціцца. Канешне, як гэты клопат выглядае, наколькі гэта лёгка дайсці да людзей, якія, нават адышлі ад рэлігійнага жыцця. Ну, напэўна, лёгка. Старацца трэба, напэўна. Старацца, так. Але, напэўна, нельга нікога адкідаць. Вось у гэтым сэнсе, то сапраўды заўсёды, скажем, прыклад нашага біскупа, ён заўсёды стараецца чалавека, калі нехта прыходзіць у куру, неяк там, па меры магчымасці, канешне, бо розныя сітуацыі бываюць, не кінуць, всякае бывае у жыцці, не. Вось. Калі ў яго дыяцэзіі знаходзяцца вернікі розных абрадаў, то ён павінен задавольваць і духоўныя патрэбы праз святароў або парафій дадзенага абрадаў праз біскупскага вікарыя. Ну, гэта не наша сітуацыя. Ну, у нас такога не, а ў Еўропе многа дзе ёсць. Ёсць, напрыклад, вернікі іншых абрадаў, многа украінцаў. І значыць, груба кажучы, калі мы жывем, прабачце, калі дзень адбываецца, не пра нас гаворка, дзень адбываецца ў дыяцэзіі лацінскай, і там вялікая супольнасць грэк-каталікоў, якія не маюць сваёй структуры на гэтай тэрыторыі. Ці правільна разумею, што менавіта клопат лацінскага біскупа арганізаваць ім літургію? Якая ёсць магчымасць, так? Калі ёсць магчымасць, добра, каб быў святар гэтага абраду. Ясна. Запрашаюць. Калі ёсць магчымасць, добра, каб быў, можа, арганізаваць парафію гэтага абраду. Можа, біскупскага вікарыя, калі іх многа, да, то спецыяльнага святара, які мае для іх таксама паўнамоцтва юрысдыкцыйныя. Гэта ў Расіі, так, па-мойму, цяпер? Не, наколькі ведаю, не. У Расіі проста біскуп Новасібірску, біскуп Іосифер з'яўляецца ардынарыем для... Это ўжо іншая справа. Ардынарый гэта, значит, не то, што структура, просто ён з'яўляецца ардынарыем. Так было па меншай меры. Спадзяюся, што нічого не памянялася, бо трошкі Расія, скажем, не на топе ў медзі. Але, мне здаецца, так яно ёсць цяпер, бо нічого было, каб памянялася. Але, я так разумею, калі няма магчымасці знайсці дзесьці там святара патрэбнага абраду, арганізаваць парафію, то прынамсі нельга, калі я правільна разумею, гэта канон, нельга пакідаць людзей іншага абраду без споведзі, без еўхарыстыі, без... Ну, понятно, што заўсёды чалавек можа спавядацца ў любым абрадзе. Ну так. І гэта людзям трэба тлумачыць. Ну да, пакуль што няма магчымасці прыхадзіць да нас з лацінскага, будзем шукаць святара, альбо... Ну тут пытанне мовы яшчэ вельмі важнае. У мяне тут цікавае пытанне, глядзіце. Вось прыходзяць такія грэк-каталікі з дзецьмі, украінцы якія-небудзь у Ірландыі дзе-небудзь. Неважна, без прыкладаў. І вось яны прыходзяць на імшу, бо няма магчымасці хадзіць на візантыйскую літургію. І, значыць, дзеці ідуць на камунію ці не? Значыць, пакуль яшчэ,
скажем так, дзеці, бо тут вельмі што важна. Вельмі, во-першае, важна адзінства знаку, і другое нават. І так, я маю права прыступаць да сакраменту. Бо яны прайшлі ўжо канфірмацыю ў дзяцінстве, яны ходзяць у візантыйскім абразе. Але ўсё ж такі у лацінскім абразе, то есть трэба прытрымлівацца правил лацінскага абраду. Калі я там знаходжусь на святой мшы, у нас наша, скажем, тэалогія ў гэтым сэнсе такая, да, што дзяцей там 2-3гадовых мы не ўдзяляем святой камуні. Гэта так. Поэтому там уже яны ёсць. Адваротная сітуацыя. Лацінскі хлопчык маленькі. Ну, атрымоўваецца, лацінскі хлопчыку, калі ён яшчэ не быў першы камуні, значыць, тады чакае зноў-такі 7-8 гадоў. Все, цяпер ясна. Гэта ж такія сітуацыі, я разумею, пра што вы гаворыце, але ўсё ж такі тут трэба заўсёды, што важна падчас літургіі, што адбываецца, это адзінства знаку. Вось гэта вельмі важна, бо хто як робіць знак крыжа ў якіх культавых пастановах, у установах, гэта цікавіць нашых людзей значна больш за кананічнае права. Так. Або, напрыклад, такая рэч, як прыняцце святой камуні. Ідзе, напрыклад, працэсія. У гэтай парафіі прынята, скажем, працэсія больш кананічна і літургічна правільна. І працэсію там прыкленчыць, і стоячы прымаць святую камунію. Добра, так ёсць, так? І заўсёды знойдуцца людзі, якія, чамусьці трэба выдзеліцца з гэтага, дастаць на калені, не знаю, дэманстрацыйна паказаць свою веру, што я больш веруючы. Прычым, я ведаю, з такім настаўленнем людзі з прэтэнзіяй былі, чаму я тут стоячы, а я кленчачы, я буду спецыяльна кленчыць, каб паказаць, што яны неправы. І ў гэтым гаворка не тое месца. Вось на літургіі вельмі важна адзінства знаку. Гэта вельмі важна. Значыць, калі не адбываецца нейкае злачынства, то ты робіш так, як робяць усе. Так, як робяць усе. Таму што ўсюды трэба шанаваць. Калі я знаходжуся ў гасцях, трэба гэта шанаваць перад усім, і па-другое, это адзінства знаку. Гэта вельмі важна. Гэта ў літургіі вельмі. Дзякую, ксёндз Дмітрый. Магчыма, гэта вельмі важна сённяшняй праграмы, каб людзі пачулі. Так, ясна. Далей, што біскуп павінен яшчэ рабіць. Дабратоў, якія не знаходзяцца ў поўнай еднасці з каталіцкім касцёлам. У нас такіх многа. Так. Ён павінен адносіцца з чалавечнасцю і хрысціянскай любоўю, заахвочваючы да экуменізму, як яго разумее касцёл. Мне апошні сказ падаецца вельмі такім цікавым. І да экуменізму шмат падыходаў. І, значыць, дыяцэзіяльны біскуп прытрымліваецца таго, якога цяпер прытрымліваецца касцёл. То есть заўсёды мы памятаем, што біскуп павінен быць верны навучанню касцёла, верны калегі біскупаў. Понятно? Да, братоў, які не знаходзяцца ў поўнай еднасці з касцёлам, трэба адносіцца з чалавечнасцю, хрысціянскай любоўю. Вось, але ёсць граніца ата ўсяго. Нельга прызнаваць, напрыклад, памылкі на гэтых братоў. Так, напрыклад, да? То есть сам чалавек, конечно, мы чалавека ніколі не асуджаем, гэтак далей, да кожны з любоўю, ось, але ёсць пэўная граніца ўсё. Понятно, што каталіцкі святар не можа нават праваслаўнага святара запрасіць да канцэлебра або ісці ў царкву канцэлебраваць святую мшу. Чаму можна? Калі праваслаўны святар, якога запросіць каталіцкі святар, так сказаць, адмовіцца ад сваіх памылак, узновіць еднасць? Тады да. Але гэта будзе скандал на всю краіну. Так, але калі гэта робіць каталіцкі святар, то гэта падпадае пакаранне, і гэта адно з злачынства, якія таксама жадае кангрэгацыі навукі веры. Вельмі цікава. Калі, канешне, гэты святар застаўся, скажам так, не ў еднасці, а калі, напрыклад, перад імшой гэты святар, умоўна, скажам, праваслаўны, там ці англіканін, значыць, адмаўляецца ад усяго публічна, то як тады? Гэта ўжо... Тут, па-першае, трэба не так все проста. Зноў-такі, ён пакуль не можаш служыць такі святар. Там ёсць нейкая працэдура? Конечно, не так все проста, што захацеў католікам стаў. Але нават калі ён стаў католікам, то фактычна, што тут няма парушэння, бо ён ужо стаў католікам. Так, але то ж пытанне зноў-такі ўлады... Ясна. Гэта вельмі складана. Гэта не так все проста. Вось, магчымасці ёсць, але гэта робіцца адпаведным чынам. Значыць, братоў, які не знаходзяцца ў еднасці з касцёлам, дыяцэзіяльны біскуп любіць, ставіцца да іх як да дзяцей, якія трошку заблукалі, без варожасці, з павагай. З чалавечнасцю хрысціянскай. І любоўю. Далей, ён павінен лічыць даручанымі сабе ў пану таксама і неахрышчаных. Ого! Каб іх таксама свяціла любоў Хрыста, сведкам якой перад усімі павінен быць дыяцэзіяльны біскуп. Вось такія вымаганні права ставіць дыяцэзіяльнага біскупа, да? Але ж гэта ж не бегаць па роддомам і дзяцей хрысціць таемна. Хаця таксама пабожная справа. Так, не гэта справа. То есть ён павінен лічыць сабе даручанымі ў пану тых неахрышчаных, каб іх асвяціла любоў Хрыста. Перад усім прыклад. То бок фактычна ён павінен
стварыць такі ўмовы, каб ты не ахрышчаны захацелі хрысціцца. Ну, умову ствараць можна, але уласным прыкладам. Да, сёння вельмі важна слово прыклад, быць прыкладам. Бо абвяшчаць, вучыць, расказваць можна вельмі много. Ну, бо фактычна ў нашай эклезіялогіі ўся планета Земля павінна быць ахрышчаная. Так, ёсць такое. А тое, што гэта не адбылося, гэта ўжо бяда. І дыцэзіяльны біскуп павінен як бы сваім прыкладам заахвочваць да гэтага. Цікава, прыгожа вельмі. Гэта каноны сапраўды прыгожыя. Далей, з асаблівым клопатам дыцэзіяльны біскуп павінен адносіцца да прэзбітараў, выслухоўваючы як да памочнікаў і дарадчыкаў, абараняць іх правы і зачыць за тым, каб яны належным чынам выконвалі свае ўласныя абавязкі. І за тым, каб у іх распараджэнні былі сродкі і установы патрэбныя для развіцця свайго духоўнага і інтэлектуальнага жыцця. Таксама павінен клапаціцца згодна з правам аб ігодным утрыманні сацыяльным забеспячэнні. Ну, слухайся, як бацька проста пра дзяцей. Так і распісана. Так ёсць. Напрыклад, калі сакрамент пасвячэння адбываецца, вот мінулую суботу таксама ў катэдры, ужо у каментары ці ў літургіі там было, то ўжо пасвечаны з'яўляецца святаром, дыцэзіяльны біскуп яго прывітае, як брата, супрацоўніка і сына. Это щось такое. І біскуп, дарагі сыне, звяртаецца і так далей. Сапраўды так яно ёсць. Біскуп павінен мець клопат аб прэзбітара. З аднаго боку шануючы іх, выслухоўваючы іх як дарадчыкаў, так як супрацоўнікаў, як дапаможнікаў, бо ўсё ж такі прэзбітары выконваюць таксама уладу біскупа ў пэўных справах, але таксама з клопатам да іх адносіцца. Ну, бо як дзеці бываюць усякія, то есть, каб іх былі сродкі умовы, каб яны пастарствам маглі займацца, ну і астатняя справа гэта утрыманне годнае сацыяльнае забеспячэння. Якое, зрэшты, не вызначана канкрэтна. Тут такі здаровы сэнс уключаецца. Так, тут напісаў годным. А што такое годнае ўтрыманне? Па-рознаму розных людзей. Па-рознаму бывае. Ну, але нейкая... То есть, тут гаворка тым, не галадаць. Так, не галадаць па-першае, но па-другому ўсё ж такі нейкае павінна быць выпрацавана ў дыцэзіі, нейкі механізм, як гэта павінна ўсё адбывацца. Цікава. Ну, это зноў-такі размова яшчэ на многія можа, перадачы, і тут не проста. Ці мае права біскуп адправіць нейкага святара у іншую дыяцэзію? Ну, скажем так, супраць волі, то, напэўна, не. О, як? То есть, калі святар працуе ў гэтай дыяцэзіі, паслухмянасць тут даволі такая цікавая рэч. Ну, проста ў жыцці па-рознаму бывае. Таму я пытаюся, можа быць, для добра касцёла часамі трэба. Але супраць волі не, толькі ўжо калі... Ну, калі ўжо зусім нешта там вельмі моцна парушана... Не, калі няма парушэнняў. Ну, вось пасварыліся яны як чалавек з чалавекам. Вельмі моцна, бываеш. Так, бывае. У другую парафію можа адправіць. Ясна. Як у нас кажуць, далей Магілёўскай вобласці не выйшла. Ясна. Поэтому такія справы. І думаю, гэта яшчэ тэма, якую варта будзе працягваць в наступных перадачах, кажу, такая даволі цікавая. Але сапраўды, нібы простая рэч, зразумела, а ён таксама іх права прапісвае, паказваючы нам, што таксама, ўсё-такі не толькі ўлада ў касцёле перадусім, але таксама і адносіны любові павінны быць. Біскуп павінен быць перадусім прыкладам, настаўнікам. І трэба быць вельмі такім духоўным і стрыманым чалавекам, каб выконваць гэтыя біскупскія абавязкі, як я слухаю. Так ёсць. Тады убачымся ў наступную пятніцу. Так. Пахвалёны Ісус. Навекі вечныя. Амэн. Вы слухалі перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.